Мы потерпели крушение. Выжили только их двух. Сыне, гэта не трэніроўка. Мы на планете з найвышэйшым узроўнем небяспекі. Пагрозы, з якімі мы сутыкнемся, рэальныя. Усё на гэтай планете развівалася, каб знішчаць людзей. Ад кожнага нашага рашэння будзе залежаць жыццё ці смерць. Калі ты хочаш выжыць, ты павінен зразумець, што страх нерэальны. Ён ёсць вынікам думак у тваёй галаве. Але зразумей мяне добра. Небяспека вельмі рэальная. Але страх — гэта выбар. Ты ведаеш, дзе мы? Не, сэр. Гэта зямля. Пасля зямлі.